Доброго ранку, сябры! Прывітанне! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Салют усім! Ух, ледь поспела. І адкуль ты такая прыбегла? З лесу. Што? З лесу? Ну так, каравуліла яго, каравуліла, а ён так і не з'явіўся. Хто не з'явіўся, Кася? Калі ты пра дзядуля Мароза гаворыш, дык ён і не з'явіцца ўжо. А пры чым тут дзядуля Мороз? Я сурка чакала. Якога сурка? Вы што? Не ведаеце, што ў нашым лесе нора ёсць? Вось я яе і сядзела. Думала, што там сурок жыве і абавязкова вылезе. Кася, суркі ў Беларусі не жывуць. А калі бы жылі, дык спалі б зімой. Сёння яны павінны прачнуцца. А што, сёння нейкі асаблівы дзень? Вядома! Сёння дзень сурка. А, я чытаў пра гэты дзень. Лічыцца, што калі 2 лютага хмурае надвор'е, а сурок выходзіць у сваёй нары і нічога не баіцца, дык вясна хутка прыйдзе. А калі дзень сонечны? Калі надвор'е сонечнае, дык сурок можа ўбачыць свой цень, спужацца і назад у нару паспяшацца. А гэта значыць, зіма затрымаецца? Менавіта так, Макс. Выходзіць, сурок нібы метэаролаг, надвор'е прадказвае. Так і ёсць. А калі сурок не вылезе са сваёй нары, чакае яшчэ мінімум 6 тыдняў зімы. А я не супраць. На санках, лыжах яшчэ не накаталіся. І я зіму люблю. А я б, шчыра кажучы, ужо хацела, каб хутчэй вясна прыйшла, а за ёй лета. Наплавалася б я ў рэчцы тады. Ведаю, чаму ты лета чакаеш. Хутчэй хочаш свой новенькі плавательны круг праверыць. Ну, правильно. А ты б яго ў ванне праверыла, вады напусціла Так, не і... выдумляй, Макс. Мне, каб плаваць, прастора патрэбна. А якая ў ванне прастора? Ніякай. Ты пажартаваў я. А вось ці верыце вы, што суркі добрыя плыўцы? Я думаю, што не. Норы яны рыюць выдатныя. А плаваць дзе, пад зямлёй? А ты, Максім, як лічыш? Трэба падумаць, лапы ў суркоў спрытныя, інакш бы не змаглі яны вырыць такія доўгія падземныя тунэлі. Значыць, адказваеш, што верыш. Адказваю, што суркі добра будуць адчуваць сабе і ў вадзе. І гэта так. Суркі толькі на першы погляд здаюцца тлустымі і непаваротлівымі звяркамі, а на самой справе яны выдатныя плыўцы і нават могуць лазіць па дрэвах. Ух ты, здорово! А яшчэ што-небудзь, разумнік, раскажы пра суркоў, бо ў іх дзень так хочацца паболей даведацца пра гэтых звяркоў. Прапаную зараз вам і нашым гледачам мульцік паглядзець. А я за гэты час цікавыя факты пра суркоў знайду. Дамовіліся? Добра, мультфільм, сябры. Падрыхтаваўся? Вядома. Сябры, нагадваем, сёння дзень сурка. І наш лесік будзе зараз пытанні пра гэтых звяркоў задаваць, а мы з Максам і вы з намі паспрабуем на іх адказаць. Лесік, пачынай. Значыць так, першае пытанне будзе табе, Кася. Слухаю. Ці верыш ты, што суркі мастакі свісту? Ды ну, не выдумляй. На што ім гэта? Я не веру. А вось і дарэмна. Пры небяспецы сурок выдае высокачастотны свіст, каб папярэдзіць іншых суркоў. Малайчына не толькі пра сябе думае. Так, малайчына. А яшчэ заўважылі, што суркі звычайна сустракаюць свістам усход сонейка. У нас пеўні, калі сонейка ўсходзіць кукарэкаюць, а там, дзе суркі жывуць, яны свістам сонейка сустракаюць. Дарэчы, Лесік, а дзе часцей за ўсё можна сустрэць сурка? Шмат дзе. На Камчатцы, Байкале, Гімалаях, Бразіліі, Азіі, Амерыцы і нават на Цібеце. Ого! Шкада, што ў нас гэтых сімпатычных звяркоў няма. А зараз табе, Макс, пытанне. Слухаю. Ці верыш ты, што сурка можна прывучыць? Як сабаку ці кота? Ой, не магу. Кася, можаш памаўчаць? Пытанне ж Максіму. Ну, маўчу. Так, Макс, што ты адказваеш? Я веру, сурка можна прывучыць. Нават такі фільм быў.
І гэта правільны адказ. Доказано, што суркі вельмі адданыя сябры. Все, хочу замест кошки завесці сабе сурка. Назову яго Сёма. Як вам? Кася, сурки ж у нашей краине не водятся. Я завяду і пачнуць вадзіцца, вось убачыце. Смешная ты такая. Лепш падумай над маім трэцім пытаннем, якое я для гледачоў падрыхтаваў. Вы заўсёды, ты, Лесік, думкі мае хочаш у іншы бок скіраваць. Ну, задавай ужо сваё пытанне. Сябры, ці верыце вы, што ёсць месцы, дзе сурку помнікі стаяць? Цікавае пытанне, так? Так, я подказала, что веру. А вы что отказываете? О, большая колькость наших гледачоў таксама гаворыць, што вераць. І правільна робіце. У Расіі, Канадзе, Францыі усталяваны скульптурныя кампазіцыі гэтаму сімпатычнаму звярку. Здорово! А ведаеце, пра што я мару? Можем здогадаться, ты маришь про скульптуру Каси. Ну, не адной мне гэтая скульптурная кампазіцыя прысвечана будзе, а ўсім дабраранкаўцам. Ну, я, вядома, там буду самай галоўнай. Вядома, інакш і быць не можа. Давай, фантазёрка, лепш мультфільм паглядзім, а пасля па ім віктарыну правядзем. О, я згодная, Макс. Сябры, мультфільм. А зараз, пасля такога цудоўнага мультфільма, як мы і абяцалі, віктарына па ім. Пытанні будем задаваць у такой паслядоўнасці. Максим, Лесік, Кася. Ну, так лічылка вызначыла. Некая дзіўная ў цябе лічылка, Кася. Амаль заўсёды табе пытанне гледачам выпадае задаваць. Таму што мае пытанні самыя-самыя. Што? Ну не сварыцеся, сябры. Лепш настройвайцеся правильно адказаць на маё пытанне. Слухаем цябе уважліва, Макс. Значыць так, што купіў шарык замест валёнак? Я адкажу. Не, я адкажу. Чаму гэта Стоп! ты? Прапаную вам адказаць разам. Згодныя? Давай. Замест валёнак шарык купіў? Кеды. Малайцы, правильно. Пошел кеду купил, они говорят красивые. Другое пытанне будзе ад мяне. Ці запомнілі вы назву парахода, на якім плавала бабуля кота Матроскіна? Ого! Ну і пытанне у цябе. Я памятаю, што назва была такая складаная. Але якая? Кася, гледачы нам падказваюць. Так, я вас уважліва слухаю, сябры. Говорите громчей. Иван Фёдорович Крузенштерн? Ну і складанае ж прозвішча. Зразумела, дзякую вам за падказку. Гэта правільны адказ. Лесік. На ўсе 100. Он о зайцах думает. А нас кто подумает? Адмирал Иван Федорович Крузенштерн? Ну і нарэшце вы дачакаліся. Моя чарга надышла. І пытанне ад Касі толькі для вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Глядзім, якое яно ў цябе супераўскае. Ты не сумнявайся. Значит так, сябры, намалюйте нам той музычны інструмент, на якім граў кот Матроскін у мультику «Зіма у Простоквашино». Свае малюнкі дасылайце нам у Добраранак. Адрасы памятаеце? Паштовы 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны Добраранак ТВ @gmail.com. Малюнкі мы усе пакажам, а пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопісу «Умняша». Так што пасля заняткаў сёння пачынайце маляваць. Ну, а зараз глядзім яшчэ адзін мультфільм. Не, ну як жа хутка бяжыць час? Толькі што мы віталіся, а ўжо трэба развітвацца. Можа, наш гадзіннік сапсаваўся. Просто, Кася, калі цікава бавіш час, яго не заўважаеш. А у нас сёння было і весела, і пазнавальна. У наступны раз яшчэ весялей будзе, абяцаю. Добрага і насычанага вам дня, сябры. Радасці і сонейка. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым Добраранку!